У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. Дорогие браты и сестры, с великой радостью и вдячностью у День Святый, у День Пасхальный, которым есть кожная неделя, приходим на споткание с Христом, у воскреслым Паном. Хочем, как Он наполнил своей присутностью нашу штоденность. Ему отдаем все наши клопоты, все те тяжкие справы, наши крыжи. Верим, что Бог нам да поможет. Любовь дадасть нам крыло, так мы спевали на уваху. Эту любовь мы черпаем с алтара, коли слухаем Божие Слово, коли принимаем святую коммунию. Нехай удел в этой святой Евхаристии наполнить наше сердце Божьей любовью. На початку этой святой мши просим доброго Бога, как поблагословил воду, якую хочем принять, як окропление наших сердцев, на память на святого Христу. Нехай Он допомагає нам узрастать в Божьей ласце и быть верными тем обещаниям, которые мы колисти Пану Богу склали. Panie Boże Всемогутny, Ty krynica i początek życia ciała i duszy. Prosim Ciebie oświeci tę wodę, jakою my z dowierem korzystajemy, prosić przebaczenia za grzechy nasze i pragnący otrzymać obronu Twojej łaski, od усіх chworobów i podstupów wroga. Zmiłuj się nad nami, Panie, i uczyni, jak krynicy żywej wody, zawsze strumieni dla naszego zbawienia. A my mogli z czystym sercem nabliżyć się do Ciebie i pozbawić niebezpieką dla duszy i ciała. Przez Chrysta, Pana naszego. Amen. Niechaj Всемогутny Bóg oczyścić nas od grzechów i przez tę eucharystyczną ofiarę uczynić nas godnymi brać udział u niebiesnej gościnie Jego waladarstwa, gdzie On żyje i waladaryć przez все wieki wieczne. Amen. Chwała na wyżyniach Bogu, a na ziemi upokój ludziom dobrej woli. Chwalим Ciebie, błogosławiajem Ciebie, kłaniajem się Tobie, prosławiajem Ciebie, dziękujem Tobie, dzieła wielkiej chwały Twojej. Panie Boże, Władaro niebiesny, Boże Ojcze Всемогутny, Panie Synie Единоrodny, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synie Ojca, jaki
святий, тільки ти наш Пан, тільки ти найвищий, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Молимся. Божej miłosierności w tej Eucharystii dorучаю świętej pamięci Kastusi i Ksafiju u trzecią gadawinu после śmierci, prosячи об radość wiecznego zbawienia. Усемогутny Boże, uczynika pod Twoim kierownictwem, życie na ziemi rozwijało się u spokój, a Kościół Twój niechaj bez przeszkoda Tobie służyć. Pras Pana naszego Jezusa Chrysta, Twojego Syna, jaki z Tobою żyje i wладарить u jedności Ducha Świętego, Bóg prazusie wieki wieczny ja. Читание книги мудрости Сираха. Коли просеивать просито, застаются выселки. Так и недохопы человека выявляются, коли он разважае. Начине гончара выпробовывать у печи, а человека выпробовывать у развоме з ним. По плодах древа познают, як яго доглядали. Так и по словах выявляются задумы человечего сердца. Не хвали человека перед розмовой, бо таким чином випробовуються люди. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Читание первого послания святого апостола Павла до Коринфянам. Браты, коли тое, что тленное, опранается у нетленность, а тое, что смяротное, опранается у бессмяротность, тады исполнится написанное слово. Перамога поглынула смерть. Смерть, где твоя перамога? Смерть, где твое джало? Джало смерти – это грех, а сила граху – это закон. Богу ж подяка, бо Ён дав нам перамогу праз нашага Пана Езуса Христа. Таму, мае умілаваныя браты, будьце моцнымі, непахіснымі, заўсёды будучы цалкам адданымі справе Пана і ведаючы, што недарэмная праца ваша ў Пану. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу.
Зайця ніби святачи у світі, тримаючи слова життя. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Luki. У той час Jezus rozkazał swoim uczniom taką przypowieść. Chyba może ślepy wadzić ślepocha, czyż nie zwalаться obodwą jam. Uczeń nie больше za nastawnika, ale każdy dobra podrychtowany stanie takim, jakim jest jego nastawnik. Czemu ty baczysz szczepku u wokół brata swojego, a bierwienia we własnym wokół nie zauważajesz? Jak ty możesz kazać bratu swojemu, daj bracie, ja wyciągnu szczepku z wokół twojego, kali sam nie baczysz bierwienia u swoim wokół. Krywadusznik. Wyciągnij z początku bierwianusa swojego woka i wtedy ubaczysz, jak wyciągnąć szczepku z woka brata swojego. Nie ma dobrego drzewa, jakoje przynosiła drenny plod, ci drennego drzewa, jakoje przynosiła dobry plod. Bo każde drzewo poznajется po jagодnym plodzie. Nie zbierają z ciernia smokwy i z kusta ażyn nie zbierają winogradu. Dobry człowiek wynosić z dobrego skarbu serca dobro, a drenny człowiek z błahego serca wynosić zło. Bo про to, czym napełnione serca, говорять wusny jagony. Это слово Пана. Dobry człowiek wynosić z dobrego skarbu serca dobro, a drenny człowiek z błahego serca wynosić zło. Bo про to, czym napełnione serca, говорять wusny jagony. Miłowane braty i siostry, Słowo Boże wielmi przygorzę i czerwowy raz wuczyć nas. Wuczyć nas, jak dobra, jak prawilno говорить. Słowa, które zjawiаются такой темой, ключом для сегодняшнего Евангелия, это то, что ты говоришь, як говоришь, коли говоришь, кому говоришь. Коли просеивать просита, застаются выселки. Так и недохопы человека выявляются, коли он разважает. Важным является то, как мы, слухаючи это Слово Божие, думали каждый про себе. То есть и святый казал, хочешь изменить свет, почни от себе. И Слово Божие вельми индивидуально дотычить меня неправильно, когда мы почуем и скажем вот так, яму теперь ёй треба сказать. Каждый из нас говорить. Сегодня Слово Божие показывает нам крыницу нашей мовы. Czym napełnione serca, говорить w ustne jagony. Serce to biblijny obraz sumienia. Tego centrum naszego życia, gdzie my naprawdę przyjmujemy niekie решения, tam gdzie narodzaється dobro albo zło. Trzeba, глядячи na swoją mowę, подумать, jakim zjawiaється moje serce. Dobra rozumiem, że dar mowy to dar od Pana Boga. Trzeba rozmawiać. Неправильно, когда мы скажем, что каждое слово – это порушение Евангелия, Божьей заповеди. Неправильно скажу, не так, кому-то не сподобается, усього не ведаю, то лепей молчать, ничего не казать. Это неправильно. Зрештою, не отримається так жить.
Слово Божие сёння вучыць нас, каб мы добра і мудра па-божаму выкарыстоўвалі дар нашай мовы. Гэты дар мовы выкарыстоўваем тады, калі сапраўды пазнаем і гаворым праўду. Праўду, которую я пазнаю у сабе. Гэты вобраз шчэпкі і бервяня. Вельмі важным, каб мы засяродзіліся на тым, што ў маім сэрцы. Што з'яўляецца сапраўды той перашкодаю, тым бярвеннем, которое не дазваляе мне жыць у праўдзе. Я гляджу на сябе. Можа так быць, што чалавек глядзіць на сябе не вачыма Бога, але вачыма людскімі. Як мы кажам, сам сябе некага строіць або падае сябе за кагосьці іншага. Можа глядзіць на сябе позіркам іншых людзей, которые ад моманту выхавання паказалі ты такі чи сякі і гэтак далей. Ісус называе гэта адным словам крывадушнік. Крывадушнік. Пазнай тое, што з'яўляецца тваім абмежаваннем, тваімі клопатамі грахоўнасці. Гэта праўда. І на падставе гэтай праўды я маю права, больш таго, абавяза сказаць, падсказаць другому чалавеку. Сказаць часамі тое, што вельмі моцна баліць, тое, што вельмі моцна не падабаецца. Але калі гэта будзе сказана ў праўдзе і з любоўю, так як чуем гэты другі вобраз, гэта тое добрае дрэва, которое прынясе плён у свой час. Хочам сёння дзякаваць Пану Богу за тыя добрыя словы, якія мы пачулі, якія мы калісьці сказалі. Вельмі добра разумеем, што слова дае жыццё. Не маем такога слова, як Бог. Бог сказаў і сталася. Мы кажам, але гэтае нашае слово, которое вылятае з сэрца, з вуснаў нашых, яно прыносіць у жыцці, у сэрцы другого чалавека альбо добры, альбо дрэнны плён. Дае жыццё, калі мы сапраўды умеем сказаць праўду, калі сапраўды гэтае слово з'яўляецца збудаваннем, калі умеем падзякаваць, пахваліць другога чалавека. Добра разумеем, што слова можа забіць. І сёння таксама гэта нашая адказнасць, каб мы, ужываючы слоў, ніколі не забівалі. Каб мы сапраўды на пачатку вельмі моцна падумалі, што хочам сказаць. Гэта значыць, зышлі да ўзроўню сэрца свайго. І толькі адтуль, з Божай дапамогай, умелі сказаць гэтую праўду. Праўда, сказаная з любоўю, ніколі не заб'е. Яна можа моцна балець, яе можам доўга памятаць, але яна вызваляе, яна лечыць. Яна з'яўляецца тым добрым досведам правадніка, который вядзе іншага чалавека. Не сляпога, бо інакш, калі двух сляпых, зваляцца абодва ў яму. Сёння хочам вучыцца і ўсяж нанова прынимаць гэтую Божую навуку. Каб сапраўды, вяртаючыся ў нашу штодзённасць, перш за ўсё ў сям'і свае. Потым да працы, у школу, там, дзе мы кожны дзень прабываем, каб мы моваю сваёй былі сведкамі таго, што ў нас Бог, таго, што Евангелие ў маім сэрцы. Во мне жыве Христос. Папа Францішак не адзін раз заахвочваў кожнага з нас, каб у нашай хрысціянскай мове часцей паўтараць словы «дзякую», «перапрашаю», «прашу». Тое, што з'яўляецца праўдай жыцця, умець у святле веры паглядзець на другога чалавека і сказаць «дзякуй, што ты ёсць», бо кожны чалавек гэта дар ад Пана Бога. Можа, ўжо гэтага месяца заўважаем, недацэньваем. Калі апошні раз і каму я дзякаваў? За тое, што ён ёсць, папросту ёсць, такім, якім ён ёсць. Перапрашаю, калі умею стаць у праўдзе і словам сваім паказаць, што я не лепшы, у мяне ёсць гэтае бервяно, але я бачу гэта бервяно. Я, можа, больше яшчэ грэшнік, але бачу гэта бервяно. І гаворачы перапрашаю, извини, прості, я выцягваю гэтае бервяно. Я прызнаюся да сваёй памылкі, і гэта дае мне права. Потым сказаць, падсказаць, браце, паглядзі, шчэпка ў тваім воку. Але толькі пасля таго, як стану ў праўдзе перад сабою. І ўрэшце прашу. Гэта лякарства на пыху нашу, на самадастатковасць, на тое, што ніхто мне не патрэбны. Гэта своеасаблівая малітва, просьба,
которую мы звяртаем не толькі да Пана Бога, але да другога чалавека. Сёння жывем у свеце, который вучыць нас патрабаваць, требаваць, сапраўды быць такімі настойлівымі, настырнымі часамі. Другі чалавек павінен. Калі будзем будаваць свае адносіны толькі на павіннасці, на справядлівасці, ніколі Божага валадарства не здабудзем. Я прашу. Гэта значыць, у які-то спосаб прыніжаю сябе перад другім чалавекам, бо не маю чагосьці. Дай мне часу, дай мне любові, дай мне нешта іншае. І веру, што моя просьба прынясе добры плён. Давяраю другому чалавеку. Просім добрага Бога, каб адкрываў нашыя вусны, каб адкрываў нашыя сэрцы, каб мы менавіта словам сваім былі тым добрым сведчаннем у нашым асяроддзі. У культуры вульгарнасці, якіх-то паўслоў, каб мы сапраўды характарызаваліся менавіта гэтай мовай поўнай любові, міласэрнасці і прабачэння. Просім Цябе, Пане Безу, мяняй нашыя сэрцы і вучы нас мудра карыстацца дарам мовы. Амен. Адказваючы на Божае Слово, вызнаем нашу святую веру. Веру у адзінага Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, усяго вашного и невашного, и у единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, перед усими веками, Бога от Бога, Святого от Светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносутного Иису, ради якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба, и вселился от Духа Святого, с Девы Марии, и ставший человеком, укрыжованный от Отца за нас, при Понским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, поводле Писания, и взошел на небо, сядить праворучка Отца, и снова придет в хвале, судить живых и померлых, и рабу владарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який Зайца и Сына походит, якому разом Зайцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовлял праз пророков. Веру в один и святый католический апостольский костел, вызнаю один и хрост для крушения врагов и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. Праз Езуса Христа Бог даў нам перамогу над грахом і смерцю, таму з удзячнасцю просім Яго. Молімся за святы касцёл, каб ён узяў у свеце нібы светач, трымаючыся слова жыцця. Цябе просім, Выслухай нас, Пане. молімся за настаўнікаў і выхавацеляў, каб яны давалі прыклад хрысціянскага жыцця. Цябе просім, Выслухай нас, Пане. молімся за застарэлых людзей, каб яны маглі цешыцца добрым плёнам свайго жыцця. Цябе просім, Выслухай нас, Пане. молімся за памерлых, каб яны былі удзельнікамі перамогі Хрыста над смерцю. Цябе просім, Выслухай нас, Пане. молімся за нас саміх, каб мы былі добрымі людзьмі і з добрага скарбу сэрца выносілі добро. Цябе просім, Выслухай нас, Пане. Божай міласэрнасці даручаем святой памяці Кастусі Сафіі ў трэцюю гадавіну пасля смерці. Просім для яе абрадасць збаўлення. Вечны супакой дай памерлым, Пане. Няхай адпачываюць у супакоі вечным. Усемагутны Божа, прымі нашыя малітвы і ўчыні нас моцнымі, непахіснымі і адданымі справе Хрыста, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Аминь.
прославляем, Владару милосердный, отныне здрави нас, Пане, да приняться Твоей ласки. Полная веры росла, а вера разбавшая Христа, Тебе плоды, что земля дала, хлебом анёлов становятся. Полная величия роства, от вера разбавшая Христа, Тебе плоды, что земля дала, хлебом анёлов становятся. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Милосердный Ojcze, от Тебе походят дары, якие мы Тебе приносим. Прийми их, як świadczenie naszej synowskiej oddaności i uczynika pochwiara, jaką my składajem, dziękując Twojej dobryni, da pomogła nam dosięgnąć życia wiecznego. Przez Chrysta Pana naszego. Pan z Wami. I z Duchem Twoim Ugorу sercy. uznosił jej dla Pana. Подякуем Пану Богу нашему. Godna это и справедливо. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане, святы Ojcze, усемагутны вечны Божа. Ты ў сваёй милосердности так полюбил свет, что спаслал нам як откупителя своего Сына. И Он стал подобным до нас во всем апрача граху. Как Ты мог любить у нас тое, что полюбил у своим Сыне? Праз Его послухмяность Ты вернул нам дары своей ласки, якія мы стратили праз грешную непослухмяность. Тому з анёлами з усіми святыми мы прославляем Тебе, разом з ими ускликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит в имя Пана. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Твоё стварэнне. Бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Христа, дзейснаю моцаю Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму у еднасці з усім касцёлам, у першы дзень тыдня, калі Езус Христус воскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа покорна молім Цябе, Пане. Освяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзейсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана».
Падобным чынам па вячэры узяў келіх і падзяку табе складаючы благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем свет Твою, Пане Иисус, признаем Твое воскресение и чекаем Твоего прися в хвале. Panie, uspamiнаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне і небаўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўленым. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго святым, сталі адным целам і адным Духам у Хрысце. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі. Найперш з Найсвяцейшай Паннай, Богородицей Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі мучанікамі, і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будзь ласкавы умацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі. Са слугой Тваім папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам Табою адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднаць з сабою усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх. Памятай пра слугу Тваю Сафію, якую Ты паклікаў да сябе з гэтага свету. Дазволь ёй, якая стала праз хрост, падобнаю ў смерці да Твайго Сына, таксама удзельнічаць у Яго ўваскрасенні. Калі Христус уваскрасіць целы памерлых з праху зямнога, і нашае смяротнае цела прыпадобніць да свайго хвалебнага цела. Нашых памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся жыць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале. Калі вытраш усе слёзы з вачэй нашых, бо ўбачыўшы Цябе, Бога нашага, такім, якім Ты ёсць, праз усе векі будзем падобнымі да Цябе і будзем хваліць Цябе бясконца. Праз Хрыста Пана нашага, праз якога адорвае свет усялякімі дабротамі. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Божа Ойча всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Памятаючы збавенныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, асмельваемся казаць. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, что
усяго злога. Дай ласкава супокой у дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костела Твоего. И будь ласкавы, згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш і валадариш на віки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай заўсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Благословленные, покликанные на вячеру ягоную. Пане, я не рад, Как Ты вошел в меня, але скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя. Пан кажа: «Вось я з вами во все дни, ажно до скончання веку». Спел номер 201. Дай силы для
Твоей правашким, что себе недостойны, коли настало Твоего приходи. Дякуем, Пане, за тело и за кровь, за вечность и частунок, хвала Тебе. Дякуем, Пане, за тело и за кровь, за вечность и частунок, хвала Тебе. Пробач, Бог, Ты щедрый и верный, вызвали с путов греху, как мы могли перемениться, простаемницы святые. Дякуем, Пане, за тело и за кровь, за вечность и частунок, хвала Тебе. Дякуем, Пане, за тело и за кровь, за вечность и частунок, хвала Тебе. Молимся. Узмоцненные збавенным даром Евхаристичным, просим Тебе, Пане, ученик об гэты сакрамент, яким Ты умацовываешь нас у земным житті, забезпечил нам удел у житті вечным, праз Христа Пана нашего. Послухайте об'явлення на слово. Дорогие парафіяне, шановні гості, вельми щиро дякуємо за сьогоднішню супольну молитву, дякуємо вам за складене обдаровання, так само за усілякую оказану допомогу, за ваше служення в нашій парафії і дякуємо так само за обдаровання, складані на потреби будови нашого костьола. На гэтым тыдні ў літургіі касцёла у аўторак 4-го ўспамін святога Казіміра. У пятніцу папельцовая серада. У нашым рымакаталіцкім касцеле гэта першы дзень Вялікага посту. Вялікі пост з'яўляецца перыядам супольнага пакаяння. Гэта час праз напамін аб гросце ці праз падрыхтоўку да яго, а таксама праз пакаянне павінен настроіць кожнага з нас, вернікаў, на святкаванне пасхальнай таямніцы. Пакаянне выражаецца ў шматлікіх формах. Найперш гэта пост, молитва милости. Згодна з касцёльнай запаведдзю, у перыяд Вялікага посту неабходна устрымлівацца ад удзелу ў гучных забавах. Устрыманне ад мяса, яно абавязвае кожнага з нас ва ўсе пятніцы Вялікага посту, і таксама усяго каляндарнага года, у кожную пятніцу абавязвае хрысціянам устрыманне ад мяса. Такое ўстрыманне абавязковае для вернікаў, якія дасягнулі 14-гадовага ўзросту. Абавязак устрымання ад мяса не датычыць спажывання яек, малочных прадуктаў і таксама дадаткаў да жывёльнага тлушчу да страваў. У папельцовую сераду і ў Вялікую пятніцу для вернікаў прадпісаны не толькі устрыманне ад мяса, але таксама і сціслы пост, які заключаецца ў абмежаванні колькасці спажыванай ежы. Пры такім постным абмежаванні дапускаецца один раз наесціся дасыта,
Не забараняецца спажываць невялікую колькасць ежы раніцай і ўвечар. Такі пост, сціслы пост, абавязвае вернікаў ад 18 до 60 году жыцця. Могуць вернікі таксама дабравольна накласці на сябе нейкія дадатковыя абмежаванні ў ежы альбо выбраць іншыя дадатковыя формы пакаяння. У папяцовую сераду касцёльнае права не накладае на вернікаў абавязку удзелу ў святой Еўхарыстыі, але добра разумеем, ведаем, чуем гэта вельмі глыбока, што ў гэты дзень трэба прыйсці ў касцёл, каб прыняць гэты пачатак Вялікага посту, каб прыняць святы попел і сапраўды праз такія шчырыя свае абяцанні і праз гэтае шчырае навяртанне увайсці ў гэты час велікапостны. Таму сардэчна запрашаем у сераду, папяцовую сераду, святыя імшы о 7, о 12 і о 19. У нашай капліцы ў часе Великага посту будуць адбывацца наступныя адмысловыя пакутныя набажэнствы. Крыжовы шлях. Кожную пятніцу ў 10:30 і о 19 гадзіне вечарам таксама. Крыжовы шлях для дзяцей у суботу о 13 гадзіне. Песні жальбы у нядзелю перад святой імшой о 9 гадзіне і перад святой імшой о 12 гадзіне. Гэта песні жальбы, калі мы разважаем пра муку Пана Езуса. Падчас посту у пятніцу святая імша будзе о 7 гадзіне і таксама пасля крыжовага шляху о 10:30. Вечарам о 19, так як у нашай традыцыі парафіяльнай, адбудзецца набажэнства крыжовага шляху і таксама магчымасць прыняцця святой камуніі. Перад гэтым набажэнствам, канешне ж, выстаўленне на свяцейшага сакраменту і магчымасць прыступіць да сакраменту споведзі. На гэтым тыдні ў пятніцу 7 сакавіка запрашаем супольнасць маці ў малітве, каб прыгатавалі і прачыталі разважанне на набажэнства крыжовага шляху. Адбудуцца таксама великапостныя рэкалекцыі, яны адбудуцца ад 3 до 6 красавіка, гэта ўжо будзе 5-я нядзеля Вялікага посту. Выходзячы з касцёла, там на століку вылажаная кніга цвярозасці, гэта таксама прапанова для тых, хто бярэ такую пастанову, можна для ўзмацнення волі запісацца ў гэтую кнігу. У часе Великага посту захочваем таксама ўсіх паклапаціцца пра сваіх блізкіх хворых і, калі будзе такая патрэба, запрасіць святара, святароў з сакраментамі ў дамы хворых. На гэтым тыдні прыпадае першы чацвер месяца. Запрашаем да малітвы ў інтэнцыях новых пакліканняў да святарства і манаскага жыцця, а таксама першая пятніца месяца, дзень малітваў да Свяцейшага сэрца Пана Езуса. Гэта асаблівы дзень, калі мы памятаем пра сакрамент споведзі, будзе магчымасць перад кожнай святой імшой, таксама перад вечаровым набажэнствам крыжовага шляху, і заўсёды традыцыйна ў нашай парафіі пасля вечаровага набажэнства запрашаем на усяночную адарацыю ў інтэнцыі абароны жыцця і святасць для нашых сем'яў. Як заўсёды кожны аўторак молімся да святога Антонія Падуанскага, інтэнцыі на складковую святую імшу можна запісаць у сшытку, а ў кожную сераду молімся да святога Юзафа, дзякуючы за ўсіх нашых ахвярадаўцаў і дабрачынцаў. У наступную нядзелю, гэта будзе першая нядзеля Великага посту, 9 сакавіка, пасля вечаровай святой імшы запрашаем на сустрэчу з Паўлінай Гардзіенка. Гэта хрысціянская спявачка, якая піша свае спевы пра Бога і праз іх і іх гісторыі хоча падзяліцца Божай любоўю. Гэта будзе час, калі мы зможам адчуць, як Бог дзейнічае ў нашым жыцці нават праз простыя моманты. Кожны спеў, кожнае слова заклікаюць і натхняюць нас, саграваюць сэрцы і дапамагаюць нам убачыць святло там, дзе яго раней мы не заўважалі. Вельмі сардэчна запрашаем, прыходзьце, каб памаліцца разам, каб шукаць дабро, радасць і сілы для змену сваім жыцці. Гэтае спатканне адбудзецца яшчэ раз у наступную нядзелю 9 сакавіка пасля вечаровай святой імшы. Сужэнствы, якія жадаюць паглыбляць сваю духоўнасць, любоў і ўзаемазразуменне, запрашаем далучыцца да пілатажнай суполкі экіп Нотр-Дам. Усіх зацікаўленых просім звярнуцца, скантактавацца з ксяндзом Олегам. Дарослыя, которые жадаюць прыняць сакрамент канфірмацыі, які будзе ўдзелены ў нашай парафіі 4 мая, запрашаем таксама запісацца ў сакрыстыі і там даведацца пра падрабязнасці адносна прыгатавання да прыняцця гэтага сакраменту. Гэта ўсе аб'явы, усім вам, дарагія браты і сёстры, асабліва тым, хто святкуе і будзе святкаваць дзень нараджэння, юбілей, свята сваё, найлепшыя пажаданні складаем. Няхай добры Бог благаслаўляе вас, напаўняе сэрцы патрэбнымі ласкамі, дае супакой, радасць і надзею.
А Маці Божая, Маці надзеі, няхай такуецца вамі і вашымі сем'ямі. Прыміце Божае благословенне. Пан з вами, И с Духом Твоим. няхай вас благословить Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в супокое Христа. Дякуем Пану Богу. Святый Архангеле Михаиле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокусов и пасток злого духа. Покорно просим, няхай его знищить Пан Бог, а Ты, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана и інших злых духов, які нас благодушнують посвіті. Найсвятейшее сердце Иисуса, Змилуйся над нами, беззаганное сердце Марии, будь нашим порятунком, Святый Архангеле Михаиле, молися за нас. Уважаемые верники, ksiądz Олег и сестра Юзефа будут отмечать в этом месяце свои именины. Переласка долучитесь до их віншування.